Гісторыя, якая затачыла кола, спадкаемцы катаў спрабуюць перапісаць факты. У сталічным парку чалюскінцаў з мемарыяла знікла таблічка аб ахвярах 20-30-х гадоў мінулага стагоддзя. На гэтым месцы адбываліся расстрэлы вязняў менскай турмы НКВД. І гэта тое, што ўвесь час спрабуе выкрасліць сённяшняя ўлада. Вітаю, Сергей Падсасонны, і ў аб'ектыве пакажам. Чат-бота перамога пазбаўлены. Скандал вакол Александра Азарова. Заклікі галасаваць за яго прыйшлі удзельнікам плана перамога. Што з бяспекай людзей? Тысячами мы делали эти рассылки, но почему-то это не привлекало внимания. И вот только именно выборы привлекли внимание определенных хейтеров, которые, видимо, считают, что байпол нужно уничтожить. Со словом Божым і хлуснёй Елисаветинский монастыр адракаецца ад дапамогі расійскім акупантам, а у нас іншыя факты. Мы здесь именно в Беларуси мы покупаем только то, что дешевле можно купить, чем в России. Потому что у нас группа наша лично, она основательница группы, и сами ездят с Москвы люди. Расія пагражае чарговым суседзям і ў аднабаковым парадку плануе змяніць межы з Літвой і Фінляндыяй. Пра небяспеку гавораць і ў Швецыі. Jednostronne zmienianie tego prawa. Аднабаковае змяненне міжнародных пагадненняў не мае ніякай законнай моцы. Расейцы, вядома, потым могуць арыштаваць яхты, якія плаваюць у, скажам так, спрэчных водах. Але Расія ёсць Расія, робіць, што ёй уздумаецца. Да выбараў у каардынацыйную раду 2 дні. А не знікаюць вострае пытанне бяспекі, ды нават з'явіўся скандал. У цэнтры былы губазікавец, былы міністр кабінету Святланы Ціханаўскай, ды адказны за план перамога Александр Азараў. Толькі бот плану перамога быў выкарыстаны, каб агітаваць за сябе на выбарах. Азараў кажа, наш план, маўляў, маю права. Ціханаўская не ўпэўненая і забрала доступ. Але ёсць сумневы, ці Азараў не павінен быць зняты з выбараў, а таксама ці было злоўжыванне паўнамоцтвамі, выкарыстанне адміністратыўнага рэсурсу, пагроза бяспецы беларусаў, парушэнне этычных нормаў. Працягне Кацярына Гардзеева. Кіраўніка байполу Александра Азарова пазбавілі доступу да чат-бота плану перамога. Падстава – рассылка. У ёй палітык заклікаў галасаваць на выбарах у каардынацыйную раду за спіс закон і правапарадак, які ён узначальвае. Пазней у соцсетках байполу Азару патлумачыў свае матывы. Мы звярнуліся з заклікам узяць удзел у выбарах у каардынацыйную раду, бо залучанасць беларусаў у першыя дэмакратычныя выбары ў 21 стагоддзі важны сігнал і ўсім нам, і міжнароднай супольнасці пра тое, наколькі беларусы не перагарнулі старонку з 2020 года, наколькі яны ўсё яшчэ адданыя ідэям дэмакратычных пераменаў у нашай краіне і гатовыя, прынамсі, бяспечна і віртуальна выказаць гэта. Зарэгістраванаму чат-боце паведамленні пачалі прыходзіць напярэдадні ўвечары. Шмат для каго такая рассылка сталася шокам. Выходзіць, план перамога – гэта проста нейкая рэкламная рассылка, подлы і непрыгожы, безадказны ўчынак. Касяк за касяком, калі папярэдні досвед не робіцца навукаю, значыць, гэта спланаваная і мэтанакіраваная справа. Мне таксама учора прыляцела, і я адразу адчуў пах правакацыі і падставы. На здарэнне адрэагавала Святлана Ціханаўская. Сітуацыю Белсату патлумачыла прэс-сакратарка абранай прэзідэнткі. Святлана Ціханаўская лічыць, што гэта злоўжыванне, якое можа паставіць пад пагрозу людзей унутры краіны. І таму Александр Азараў быў пазбаўлены доступу да чат-бота плана перамога, да высвятлення абставінаў. Паводле Александра Азарова цяпер вядуцца перамовы па вяртанні боту байполу. Бот был создан нами и находится под нашим контролем. Однако после того, как Светлана Тихановская в 2021 году его поддержала, ей был передан доступ контроля над ботом, но нет возможности у нее делать рассылку. То есть она воспользовалась этим контролем
и его отключила. Тым часам у Беларусі ўжо ёсць затрыманыя сярод тых, хто атрымаў рассылку праз бот. У тэлеграм-канале Губазика з'явілася адпаведнае відэо. Согласно рассылке, мне необходимо было проголосовать за кандидата Александра Азарова. 22 мая ко мне утром прибыли сотрудники милиции, которые меня впоследствии задержали. Хочу выразить благодарность Александру Азарову за полную анонимность данного плана. Але Азаров нагадвае, што спробы дыскрэдытаваць план перамоги з боку сілавікоў былі і раней. Губазик занимается дискредитацией плана «Перамога» с момента его объявления. Камісія па выбарах у Каардынацыйную раду паабяцала разабрацца ў сітуацыі з выкарыстаннем боту, які ствараўся не пад выбары ва ўласных мэтах. На сённяшнім паседжанні прымуць рашэнне, ці прыцягваць каманду Азарова да адказнасці. Рассылка производится у нас примерно раза 2 в месяц. На протяжении последних нескольких лет мы используем рассылку для связи с участниками плана «Перамога», для работы, для получения информации. Вот раньше никаких вопросов не возникало, а когда эта рассылка была связана с выборами, то тут почему-то включились такие различные люди. Чым бліжэй да выбараў, тым больш пытанняў паўстае і вакол бяспекі праграмы для галасавання «Беларусь-Айды». Чакалася, што праз яе змогуць прагаласаваць як беларусы за мяжою, так і ў краіне. Але цяпер апошнім прапануюць рабіць выбар праз вэб-версію. Нават у гэтым выпадку кіберпартызаны заклікаюць да пільнасці. Трэба разумець рызыкі, звязаны з перадачай асабістых дадзеных, таму што пры галасаванні перадаюцца асабістыя дадзеныя і, прынамсі, на нейкі час захоўваюцца на серверы прыкладання. Гэта не нашае прыкладанне, мы не маем доступу да гэтага прыкладання, таму гарантаваць поўную бяспеку з перадачы дадзенай мы не можам. Лідар каманды распрацоўнікаў «Беларусь-Айды» Павел Лібер пераконвае, пры выкананні ўсіх правілаў галасавання цалкам бяспечнае. Інструкцыі, як узяць удзел у выбарах з мінімальнай рызыкаю, з'явяцца 25 траўня. Данные, которые зашифровываются в одну сторону, их нельзя так просто расшифровать и извлечь обратно. Для того, чтобы их расшифровать и извлечь обратно, вам нужно будет, первое, взломать сервер, где есть алгоритм. Второе, это взломать сервер, где хранится соль. Это добавочная, по сути, функция для того, чтобы усложнить хэширование. Третье, взломать базу данных. И четвертое, в идеале иметь еще, по сути, всю базу паспортов. Галасаванне на выбарах у Каардынацыйную раду пачнецца 25 траўня і працягнецца 3 дні. Напярэдадні 24 траўня адбудуцца дэбаты кандыдатаў, а 21 гадзіне у жывым эфіры нашага тэлеканалу. Кацярына Гардзеева, Белсат. А лукашэнкаўскія сілавікі працягваюць пераследаваць людзей, якія пералічвалі грошы ў дабрачынныя фонды. Летась у Беларусі завялі ажно 80 крымінальных справаў, нібыта за фінансаванне экстрэмісцкіх фармаванняў і тэрарыстычных арганізацыяў. Пра гэта паведаміў камітэт дзяржаўнага кантролю. Органы фінансавых расследаванняў камітэту дзяржаўнага кантролю выкрылі і адпраўнікоў і атрымальнікаў фінансавай дапамогі. Старшыня ведомства Васіль Герасімаў падкрэсліў, што асаблівую ўвагу надавалі абароту крыптавалютаў і кантролю плацежных сервісаў розных электронных сістэмаў ды сацыяльных сетак. У 2022 былі заведзеныя 11 крымінальных справаў за падтрыманне арганізацыяў, прызнаных уладамі экстрэмісцкімі фармаваннямі. І яшчэ пра бяспеку, а дакладней ейны брак. Масавы выцек персанальных звестак з базы буйной фірмы ў Беларусі. І гэта далёка не адзіны выпадак. Права збіраць асабістыя звесткі беларусаў у нашай краіне маюць 400 000 арганізацыяў і індывідуальных прадпрымальнікаў. Карыстаюцца ж гэтым не толькі махляры для крадзяжу грошай. Хто яшчэ? Александр Дегтяроў. 900 000 чалавек. Персанальныя звесткі такой колькасці асобаў скралі ў парталу нерухомасці Realtbuy. Паводле Нацыянальнага цэнтру абароны персанальных звестак гаворка перадусім пра тэлефонныя нумары і адрасы электроннай пошты. Цэнтр абароны звестак рэкамендуе змяніць логіны і паролі ад акаунтаў на Realtbuy. З скрадзеных дадзеных яны робяць такі партрэт карыстальніка і падключаюць розныя гэтыя
наприклад, аккаунты ў сацыяльных сетках, да імейлаў, таксама да імён, да адрасоў і так далей. І таму гэтыя слівы, яны вельмі пагражаюць бяспецы. Яшчэ да здарэння з Рэлдбай Нацыянальны цэнтр абароны персанальных звестак паведамляў, сёлета скралі і выклалі ў сеціва звесткі 1 мільёна беларусаў. Найчасцей гаворка пра кліентаў кавярняў, рэстарацыяў, медычных установаў і транспартавых кампаніяў. Такая парада не оставлять сваіх рэальных дадзеных. Так, рабіць якісь там прыдумваць, каб нават калі гэтыя дадзеныя злітыя, у гэтых дадзеных не было рэальных імён, рэальных там адрасоў і так далее. Не толькі махляры цікавяцца персанальнымі звесткамі. Напярэдадні ў каналах, звязаных з губазікам і дзяржаўнымі прапагандыстамі, з'явіліся базы чытачоў незалежных медыяў у соцсетках. У спісах больш за 46 тысячаў чалавек, хто ўпадабаў інстаграм нашай Нівы, і больш за 220 тысячаў зеркала.io. У табліцах ёсць імя аккаунту, яго ID, горад, а для некаторых імейл і тэлефонны нумар. Это многое делается для того, чтобы запугать людей, чтобы, условно, человек себя там увидел, какой-то там свой ник, например, и сразу же пытался удалить аккаунт, больше никогда не читать, то есть максимально дистанцировался от правдивой информации. Летась стала вядома, што рэжым збірае звесткі пра беларусаў, якія падаюцца на польскія візы. Гэта ажыццяўлялася праз міжбанкаўскую сістэму, у якой трэба верыфікавацца для атрымання візы. Сілавікі даведваюцца пра тып візы, запытаныя даты і месца падачы. Пасля да мужчынаў, якія падавалі дакументы на візу, прыходзілі позвы з ваенкаматаў. А польская газета «Выборча» паведамляла пра затрыманне беларусаў, якія прыйшлі ў візавыя цэнтры па гуманітарныя візы. І гэта не адзінкавыя прыклады. Это является поводом для того, чтобы осуществлять в отношении его политические репрессии, исключительно политические репрессии. Никаким другим, то есть там нельзя это подводить под какое-то там осуществление охраны общественного порядка, либо там действительно борьба с какой-то преступностью. Это просто политические репрессии, которые устраивает режим Лукашенко. Згодна з законам об абароне персанальных звестак, карыстальнік можа патрабаваць выдаліць свае даныя. Аператары ж, якія збіраюць інфармацыю паводле закону, маюць права гэтага не рабіць. Штраф за невыкананне захадаў забеспячэння абароны персанальных звестак у Беларусі складае да 2000 рублёў. У краінах еўразвязу за такое ж парушэнне прадугледжанае пакаранне да 20 мільёнаў еўраў. Александр Дегтяров, Белсат. А у нас пра Бога і камяні за пазухай. Свята-Елісаветінскі манастыр у Менску адхрышчваецца ад дапамогі расійскім акупантам ва ўкраіне. Пакуль гэта толькі словы, пра што і пішуць манахіні лісты каталіцкім грамадам заходняй Еўропы, паведаміла хрысціянская візія. Але ж доказы хлусні тых, хто узяўся несці слова Божае, можна не толькі знайсці ў сеціве. Непасрэднае пацверджанне на гатовасць манастыра надалей дапамагаць акупантам атрымалі і мы. Ірына Юр'ева. Вайну ва ўкраіне не падтрымліваем і расійскім войскам не дапамагаем. У гэтым манашкі Свята-Елісаветінскага манастыра запэўніваюць каталіцкія грамады ў заходняй Еўропе. Маўляў, апякуемся толькі сіротамі, бяздольнымі і беднякамі. На захадзе, у прыватнасці ў Францыі, скарачаецца супраца гэтых супольнасцяў з Свята-Елісаветінскім манастыром з-за той пазіцыі, якую яны займаюць. Гэтыя хрысціянскія супольнасці з'яўляюцца крыніцай атрымання даходу для Свята-Елісаветінскага манастыра. Туды прыязджаюць, там шукаюць нейкія данаты, ахвяраванні на сваю дзейнасць, а таксама прадаюць тавары. Аўтары лістоў заклікалі заходніх каталікоў не верыць паклёпу на манастыр. Прынамсі, што да яго ўдзелу ў закупе дронаў і аўтамабіляў для расійскіх войскаў ва ўкраіне. Але ж летась уласна Лукашенко пацвердзіў, што манашкі дапамагаюць акупантам. Вы совершили какую-то акцию и помогли людям, которые в этом нуждаются на фронте. Вы делаете правильно.
Яшчэ ў жніўні 2022 года ў манастыры стварылі валанцёрскую групу «Дапамога братам» пад кіраўніцтвам манашкі Аляксандры Ляхавай. Але ж падпарадкоўваюцца яны аднайменнай расейскай групе, якую ачольвае манашка Яўгенія Цыўцывадзе, нярэдкая госця ў Менскім манастыры. Усе гэтыя імёны гучаць на відэападзяках расійскіх вайскоўцаў. Благодарим жителей Минска и группы «Помощь братьям» и матушку Александру. Хотелось бы выразить огромную благодарность братьям-белорусам с центра Покров, группе «Помощь братьям» и матушке Евгении. Незважаючы на перакананні на адрас заходніх каталікоў, Свята-Елісаветінскі манастыр дасюль гатовы прымаць дапамогу для расійскіх войскаў, якую менавіта нам апавяла монашка Александра. Мы закупаем там кровоостанавливающие средства, жгуты, какие-то лекарственные препараты, которые у нас дешевле и качество, например, лучше. Да? Такое вот бывает если для госпиталей или для фельдшеров. Последний раз мы покупали, нужно было квадроцикл. Они там сейчас всегда очень нужны. Вот нам очень сейчас нужно электрические мопеды-мотоциклы бесшумные. Прыхільнасць рускаму міру Свята-Елісаветінскі манастыр дэманструе і ў сваёй ідэалогіі. Гэтак пад трыкалорамі літарамі Z і з георгіўскімі стужкамі манашкі і настаяцелі зладзілі крыжовую хаду 9 траўня. А 23 лютага з такой атрыбутыкай правялі канцэрт з гучную назваю «Сваіх не кідаем». Асабістыя перакананні шмат у чым, але асабістае перакананне малой групы людзей, якія знаходзяцца пад уплывам вось гэтага кіраўніка духоўнага. Мы бачым, што з манастыра сыходзяць людзі. З 20-го года вельмі шмат людзей сышло, якія перажылі вось гэты когнітыўны дысананс паміж тое, што яны бачаць, і тое, што ім гаворыць отец Андрэй. Духоўнік манастыра протэірэй Андрэй Лемяшонак публічна падтрымлівае не толькі расійскае ўварванне ва ўкраіну ў лютым 2022 года, але і палітыку Лукашэнкі. Зараз, як рэжым Лукашэнкі, так і Расія ўцягваюць царкву ў палітыку праз агентаў свайго ўплыву ўнутры царкоўнай арганізацыі. Адным з цэнтраў такога ўплыву, на жаль, з'яўляецца Свята-Елісаветінскі манастыр. Хаця Лукашенко сёлета, згадаўшы святароў, якія асудзілі рэпрэсіі супраць беларусаў у 2020 годзе, заявіў, царкве ў палітыцы няма месца, бо, маўляў. Для этого в государстве есть специальные институты и подготовленные люди. Ірына Юрова, Белсат. І ў працяг тэмы святкавання Дня перамогі, экскурсіі па храмах ды разнастайныя імпрэзы. Гэткую забаўляльную праграму арганізаваў фонд Алексея Талая. І ўсё б добра, але для дзяцей, вывезеных з акупаванага, расейцамі Донбасу. Чарговая група прыбыла ў Беларусь яшчэ 8 траўня. У фондзе сцвярджаюць, што галоўная мэта – рэабілітацыя падлеткаў пасля раненняў ды траўмаў. Вераць у гэта не ўсе. Марина Янович. Насычаная праграма для дзяцей з Донбасу змяшчала і наведванне гістарычнай сядзібы каля Барысава. Экскурсіяй не абмежаваліся. Зладзілі суботнік у памяшканнях, дзе цяпер вядзецца рэстаўрацыя. Гістарычным будынкам валодае фонд Талая. Менавіта тут мае паўстаць рэабілітацыйны цэнтр. Сейчас мы проявляем свои самые лучшие добрые намерения и сделаем все возможное, чтобы как можно больше детишек к нам приехали. Вывозам дзяцей з акупаваных тэрыторыяў Украіны Талай займаецца з 2014 года. Неаднаразова сам ездзіў на Донбас. Са снежня 22-го ў Беларусь на ініцыятыву фонду прыбылі некалькі дзясяткаў групаў украінскіх дзяцей. Гэтую дзейнасць ён вядзе пад патранажам Натальи Качановой из асабістага адабрэння Лукашэнкі. Считай, что решили. По известному тебе каналу постарайся передать свои предложения. Мы действительно не дорабатываем здесь. Не пакінули без увагі дзейнасці Талая на захадзе. Супраць яго ўвялі санкцыі краіны еўразвязу і ЗША. Ва ўкраіне на Алексея Талая завялі крымінальную справу паводле артыкулу аб парушэнні законаў і звычаяў вайны. Марина Янович, Белсат. Крыху спорту. Чарговая праблема ў салігорскага шахцёра. УЕФА пакараў клуб на 1 000 000 еўра, а тым часам агульная ж запазычанасць гарнякоў можа скласці ажно да 7 мільёнаў. Ці можа гэта стаць канцом доўгай гісторыі салігорскага клубу? Андрэй Сульжыц. Поспехі, якія могуць застацца толькі ў гісторыі.
Праблемы ў салігорскага шахцёра толькі нарастаюць. УЕФА наклаў на гарнякоў штраф 1 000 000 еўраў праз нясплату пазык, а таксама пазбавіла удзелу ў Еўракубках на 3 сезоны. Теперешняя ситуация – это квинтэссенция того, что они перестали выплачивать средства легионерам, там, людям, которые получали большие зарплаты. Соответственно, они подали во все инстанции, люди, которые уехали, насколько я наслышан. И, соответственно, ФИФА, УЕФА, там, их клуб дисквалифицировала. Журналіст Уладзіслаў Татур сцвярджае, на пачатак года шахцёр быў вінны ад 5 до 7 мільёнаў еўраў. Найперш гэта выплаты заробкаў, арэнда стадыёну, утрыманне базы. 7 мільёнаў – гэта проста непад'ёмныя грошы ў цяперашніх рэаліях, да і агулам нават у лепшыя гады для беларускага футболу і для грандаў беларускага футболу 7 мільёнаў – гэта была проста нейкая астранамічная лічба. Не найлепшыя і вынікі. Каманда пацярпела 7 паразаў запар. Пры гэтым сёлетні сезон яна распачала з пасівам мінус 20 пунктаў. Гэта рэха пазалеташняй справы за дамоўныя матчы. Да таго ж, праз трансферны бан каманда можа папаўняць склад толькі уласнымі выхаванцамі. Как оказалось, клуб, который существовал, в котором вкладывались деньги в сам клуб, в детскую академию, во все возраста, они не смогли никого оттуда добавить качественно, чтобы поддерживать себя на плаву. Паводле выдання Трибуна.ком, куратар клубу і кіраўнік Беларуськалію Іван Галаваты пасля заканчэння сезону можа запусціць працэдуру банкрутства, каб пазбегчы разлікаў па пазыках. Што будзе з клубам пры такім сцэнары? Ён знікне на некаторы час з футбольнай мапы Беларусі, але, як гэта ўжо часта бывала і не толькі у беларускай практыцы, з'явіцца нейкі клуб пад назвай, не ведаю, Шахцёр 2024 ці нешта падобнае, і ён пачне свой шлях самых нізоў беларускага футболу. Агулам за час незалежнасці са спартовай мапы Беларусі зніклі больш за 5 дзясяткаў клубаў, сярод якіх тытулаваны сталічны партызан ці клуб з вялікімі традыцыямі Менская Тарпеда. Верагодна, сёлета гэты сумны спіс можа пашырыцца. Андрэй Сульжыц, Белсат. А цяпер Польшча і беларускі след. Польская пракуратура хоча далучыць Інтэрпол да вышуку былога суддзі Томаша Шмыта, які ўцёк у Беларусь. Гэта ініцыятыва галоўнага ўпраўлення паліцыі гэтай краіны. Пракуратура мае залучыць Шмыта ў спіс асобаў, якіх шукае Інтэрпол з чырвоным апавяшчэннем. Пасля чаго міжнароднае ведамства цягам 30 дзён праверыць запыт у выпадку адабрэння. Чырвонае апавяшчэнне уступіць у моц, што дазволіць звярнуцца да праваахоўных органаў краінаў свету наконт вызначэння месца перабывання і папярэдняга арышту польскага экс-суддзі. У сярэдзіне траўня Варшаўскі акруговы суд пастанавіў завочна арыштаваць Шмыта на 3 месяцы. Застаемся ў Польшчы ды з пазітыўнай навіной. Абяцанае далейшае падтрыманне для беларускай культуры і нашых дзеячаў культуры. Гаворка пра тых, хто быў вымушаны ўцякаць за мяжу ад палітычнага пераследу і крымінальных справаў. Пра гэта гучала на першай прэсавай канферэнцыі новай міністаркі культуры Польшчы Ганны Врублеўскай, а на месцы ў польскім міністэрстве культуры працаваў Ярослаў Сцешак. Мы знаходзімся ў цэнтры Варшавы насупраць палацу Радзівілаў. Цяпер гэта рэзідэнцыя прэзідэнта Польшчы. А мы на тэрыторыі палацу Чартарыйскіх. Цяпер гэта Міністэрства культуры Польшчы. І Радзівілы і Чартарыйскія – гэта славутая шляхта з нашай агульнай гісторыі. Гісторыі Беларусі, Польшчы, Літвы. Таму вельмі сімвалічна, што сёння падчас першай прэс-канферэнцыі новай міністра культуры Польшчы пра Беларусь узгадалі асобна. Ганна Врублеўска працуе ў галіне культуры больш за 30 гадоў, а міністрам стала 13 траўня. На сёння ў Польшчы галоўнае культурнае пытанне – фінансаванне грамадскіх СМІ. Яны падпарадкоўваюцца міністэрству. Фінансаванне jest bardzo ważne. Фінансаванне важнае, але не найважнейшае. Патрэбны дыялог і празрыстыя рашэнні, у тым ліку аб размеркаванні сродкаў. Але прыярытэт для нас – усеагульны доступ да культуры. Разам з тым Польшча знойдзе грошы на спецыяльныя стыпендыі падтрымкі для беларускіх творцаў у выгнанні.
Wiem, że białoruscy artyści Вядома, беларускім культурным дзеячам, артыстам даводзіцца адаптавацца да нашага рынку, да таго, як функцыянуюць нашыя тэатры, мастацкія галерэі. Яны працуюць крыху інакш, чым установы ў Беларусі. Таму, напрыклад, у Варшаве Дом культуры Сяродмесця сур'ёзна падтрымлівае беларускіх творцаў, праводзіць семінары, вучыць іх, як знайсці сябе ў гэтым свеце. Як выказалася Марта Цінкоўска, палякі для беларусаў сёння найбліжэйшыя сэрцам. У Польшчы вельмі добра разумеюць, што такое палітычны пераслед і крымінальныя справы супраць дзеячаў культуры, таму што палякі самі перажылі доўгія гады ваеннай дыктатуры, стан ваенны падчас камуністычнай Польскай Народнай Рэспублікі. Тады палякаў падтрымліваў увесь свабодны свет, цяпер прыйшла чарга памагчы беларусам. Ярослав Сцешык, Белсат, Варшава. Застаемся ў замежжы. Эстонія, Нідерланды, Чэхія і Швецыя прапануюць адмяніць бязвізавы рэжым для грамадзянаў Грузіі. Апроч таго, могуць адкласці вылучэнне сродкаў Тбілісі з фондаў еўразвязу і пагадзіцца на кропкавыя санкцыі супраць грузінскіх уладаў. Гэткія захады краіны намераныя ўвесці для перадухілення прыняцця ў Грузіі закону аб празрыстасці замежнага ўплыву. Аднак для рэалізацыі абмежаванняў спатрэбіцца згода ўсіх 27 краінаў еўразвязу. Ініцыятары прапануюць абмеркаваць прапанову на наступным тыдні падчас сустрэчы міністраў замежных справаў Еўрапейскага звязу. Паводле выдання Financial Times, прынамсі адна краіна, Угоршчына, падтрымлівае грузінскі ўрад і нават прапануе ўсім краінам еўразвязу прыняць такі ж закон. А вось Расія стварае пагрозу для іншых суседзяў, ды ў аднабаковым парадку плануе змяніць межы з Літвой і Фінляндыяй. Гаворка пра тое, што Мінабароны РФ вырашыла прызнаць несапраўдную расійскую мяжу часоў СССР ля Калінінградскай вобласці і зацвердзіць новы пералік каардынатаў і кропак, ад якіх адмяраецца шырыня прылеглай зоны Расіі ля мацерыковага ўзбярэжжа і выспаў у Балтыйскім моры. Праект апублікавалі, а потым выдалілі з федэральнага парталу. Ці варта насцярожыцца? Юлія Цяльпук. Калінінградская вобласць тэрыторыі Расіі з двух бакоў аточаная Літвой і Польшчай, а з трэцяга Балтыйскае мора з вызначанаю ў 85-м годзе лініяй тэрытарыяльных водаў. Расія ў аднабаковым парадку пастанавіла пашырыць сваю марскую тэрыторыю, сведчыць афіцыйна апублікаваны праект Міністэрства абароны. У выпадку зацверджання праекту пераліку геаграфічных каардынатаў пунктаў будзе вызначаная адсутная раней сістэма простых зыходных лініяў на паўднёвай частцы расійскіх астравоў ва ўсходняй частцы фінскай затокі, а таксама ў зоне гораду Балтыйск і гораду Зеленаградск, што дазваляе выкарыстоўваць адпаведную акваторыю як унутраныя марскія воды Расійскай Федэрацыі. Па спасылцы ад першай крыніцы бачым, што праект выдалены з федэральнага парталу публікацыі нарматыўна-прававых актаў. Азнаёміцца з дакументам хацела б кіраўніцтва Літвы, Польшчы і Фінляндыі. У нас ёсць дзейныя пагадненні паміж нашымі дзвюма краінамі, але існуюць і міжнародныя канвенцыі ў гэтым пытанні, у прыватнасці марская канвенцыя ААН, што таксама звязвае Расею абавязаннямі. Так што мы спакойна сочым за сітуацыяй і высветлім на афіцыйным узроўні, на чым палягае ўся гэтая гісторыя, пасля чаго будзем ведаць, як нам рэагаваць. Чакаюць падрабязнасцяў таксама Берлін і Вільня. Прэс-сакратар Уладзіміра Пуціна заявіў, што ў прапанове Мінабароны аб Балтыцы няма нічога палітычнага. Эскалирует напряженность, какой уровень конфронтации, особенно в Балтийском регионе. Конечно, это требует от наших соответствующих ведомств, соответствующих шагов для обеспечения нашей безопасности. У заканадаўствах краінаў Балтыйскага басейну прапісана, што раз на ўмоўныя 30 гадоў марскія межы могуць правярацца і карэктавацца. У выпадку змянення ў лініі берагу 12 міляў унутраных водаў адлічаць наноў. Палітычныя кропкі ў балтыйскім пытанні расставіў камандуючы вайскова-марскім рэзервам Польшчы Максymilian Dura. Jednostronne zmienianie tego prawa
Аднабаковае змяненне міжнародных пагадненняў не мае ніякай законнай моцы. Расейцы, вядома, потым могуць арыштаваць яхты, якія плаваюць у, скажем так, спрэчных водах. Але Расія ёсць Расія, робіць, што ёй уздумаецца. Думаю, сітуацыя не настолькі дрэнная, як у выпадку Кітаю, які заняў выспы, што яго атачаюць, парушаючы міжнароднае права і эканамічныя межы. Паводле эксперта, краіны НАТО не дазволяць перасунуць марской мяжы. А спробы Расіі зрабіць гэта называе чарговай афёрою супраць еўрапейцаў, якія падтрымліваюць Украіну. Дзеянняў, якія маюць адцягнуць увагу ад сітуацыі ва ўкраіне і таксама сітуацыі ў Беларусі, будзе больш. Гэта такія дыверсіі, як нядаўні падпал гандлёвага цэнтру. Гэта цыклічныя кібератакі, перашкоды працу GPS-сістэмаў у Гданьскай затоцы, небяспека знішчэння падводнай інфраструктуры, напрыклад, каля Вялікай Брытаніі. Спрабуюць нас застрашыць, каб мы перасталі дапамагаць Украіне. На думку спікера, часткаю плану застрашвання ёсць таксама ядравыя вучэнні, якія Расія распачала ў паўднёвай вайсковай акрузе. І дэкларацыя Лукашэнкі пра напад беларускага войска на ўсходнюю Польшу. Юлія Цяльпук, Белсат.